1725 год. Пётр I, які раней радыкальна рэфармаваў манетную сістэму Расіі, памірае на руках у сваёй жонкі. Яна займае яго месца на пасадзе расійскай імперыі пад імем Кацярыны I. Пачаўся доўгі перыяд, калі на чале расійскай дзяржавы будуць знаходзіцца пераважна жанчыны ці малалетнія дзеці. За часамі Кацярыны I, якая кіравала ўсяго толькі 2 гады, біліся срэбныя манеты, рубель, палціна і грыўня. З медзі паспяваюць выпусціць толькі манету наміналам 5 копеек. У экспазіцыі пад нумарам 4 паказаны манеты часоў Пятра II, выбітыя ў 1728 годзе. Перад вамі срэбны рубель з профілем маладога імператара і медная копейка, вядомая калекцыянерам як крыжавік. На аверсе Георгій Пераможца, які б'е змея, і надпіс «Масква», што паказвае на месца чаканкі. У той час штэмпелі хутка зношваліся. Праз іх частую замену з'явіліся некалькі дзясяткаў варыянтаў гэтай манеты. Адметнасць нашага крыжавіка – конь на дыбках, пастава якога можа мець асаблівасці на розных манетах. На рэверсе крыж-накрыж упісаны год біцця – 1728, які чытаецца знізу ўверх. Пазначаны таксама намінал – копейка. Кіраванне Пятра II было нядоўгім. У 14 гадоў ён памірае ад чорнай воспы. У вітрыне пад нумарам 5 манеты эпохі Ганны Іанаўны. За яе панаваннем манетная вытворчасць істотна актывізавалася. З медзі, разам з манетамі папярэдніх манархаў, працягваўся выпуск такіх наміналаў, як палушка і дзенга, палова копейкі. Самая масавая манета таго часу. Рэгулярна выпускаліся срэбныя рублі, якія вылучаліся вялікай разнастайнасцю. Толькі партрэт імператрыцы меў 6 розных варыянтаў. У экспазіцыі знаходзіцца рубель 1733 года. На грудзях царскай асобы няма брошкі. А вось на рублі 1738 года фрызуру Ганны Іанаўны упрыгожваюць 5 перляў. Пад нумарам 6 паказаныя манеты часоў Івана III, якога сучасныя гісторыкі называюць Іванам VI. Гэты імператар фармальна знаходзіўся на пасадзе цягам першага года свайго жыцця. Рэгенткай пры ім была Ганна Леапольдаўна. Перад вамі 3 медныя дзенгі 1741 года. Менавіта ў той год монарха-немаўля кінулі ў вязніцу. Там ён правёў 23 гады і быў забіты падчас спробы вызвалення. У тым жа 1741 годзе маскоўская менніца выпусціла срэбны рубель з партрэтам узгаданага імператара ў лаўровым вянку, відавочна завысіўшы яго ўзрост на выяве. Пазней такія манеты былі выведзены з абарачэння і пераплаўленыя. Іх захоўванне стала незаконным. Пасля чарговага палацавага перавароту пасад займае дачка Пятра I Елізавета. У манетнай сістэме Расіі з'яўляюцца новыя наміналы. З 1755 года ў абарачэнне уводзяцца залатыя манеты. Імперыял – 10 рублёў і паўімперыяла – 5 рублёў. Пад нумарам 7 вы можаце разгледзець рэдкі асобнік – палціну 1746 года. Манета выбітая ў Санкт-Пецярбургу са срэбра 802 пробы. Наклад невялікі, усяго 55 000 экземпляраў. На аверсе профільны партрэт Елізаветы Пятроўны. На рэверсе двухгаловы арол з каронамі і надпіс «Манета, палціна». За часамі Елізаветы Пятроўны таксама выпускаліся прускія манеты ці ваенныя грошы. Біліся для расійскай арміі, што знаходзілася ў Прусіі. Наміналы былі прыстасаваныя да звыклай мясцовым жыхарам сістэмы. Талер, грош і солід. Пад нумарам 7 вельмі каштоўны экспанат – 18 грошаў 1760 года. Ступень рэдкасці R3. Срэбра 500 пробы. Месца піцця – Кёнігсберг. На аверсе партрэт расійскай імператрыцы. На рэверсе аднагаловы прускі арол, на грудзях якога пазначаны намінал. Таксама ў калекцыі ёсць іншыя манеты таго перыяду. 6 грошаў, 2 грошы і солід. Пасля смерці Елізаветы Пятроўны біццё прусакоў спыняецца. Расійскія войскі пакідаюць усходнюю Прусію. 1762 год. На пасадзе Пётр III. Яго кіраванне працягнецца ўсяго паўгода, і ён будзе зрынуты ў выніку палацавага перавароту.
Але за гэты час паспяваюць з'явіцца новыя манеты. Пад нумарам 8 нумізматычны рарытэт з незвычайным наміналам 4 капейкі. На рэверсе выбітая выява вайсковай арматуры, барабан, гармата, труба, сцягі і алебарда. Эпоха палацавых пераваротаў у Расіі скончыцца прыходам да ўлады Кацярыны II, якая будзе кіраваць імперыяй 34 гады. За ёю залатыя манеты наміналамі 5-10 рублёў становяцца паўнавартаснай і масавай часткай грашовага абарачэння. Традыцыйны срэбны шэраг, рубель, палціна, паўпалціннік і грывеннік дапаўняецца новымі наміналамі 15 і 20 копеек. Гэтай манеты паказаны ў калекцыі пад нумарам 10. Асаблівай увагі заслугоўваюць кацярынінскія рублі розных гадоў эмісіі. Пад нумарам 9 медныя пятакі з вензелем Кацярыны II, а таксама іншыя медныя наміналы. У другой палове 18 стагоддзя ва ўмовах нестабільнасці фінансавай сістэмы Рэчы Паспалітай, а таксама пашырэння гандлёва-эканамічных сувязяў, расійская манета масава трапляе на беларускія землі. Яна паволі выціскае мясцовыя сродкі плацяжу. У тым ліку праз тое, што ў Расіі манетная і грашова-лічыльныя сістэмы цяпер функцыянуюць паводле еўрапейскіх стандартаў і дзесяцярычнага прынцыпу 1 рубель роўны 100 копейкам. Рубель, які біўся на ўзор талера, а таксама копейка, замацоўваюцца ў грашовым абарачэнні на тэрыторыі Беларусі. Пра гэта сведчаць шматлікія пісьмовыя крыніцы. Рынкавы курс адной срэбнай копейкі адпавядае 3 грошам. Узнікае тэрмін расійскі злоты, спалучэнне польскага лічыльнага злотага і сапраўднай расійскай копейкі. Такім чынам, расійскі злоты каштаваў 10 копеек. У якасці дробнай меднай манеты ўсё часцей выкарыстоўваецца дзенга, палова копейкі, якая ў вялікіх аб'ёмах трапляе на землі Вялікага княства Літоўскага цягам другой паловы 18 стагоддзя. Каб пачуць працяг гісторыі выкарыстання расійскай манеты на тэрыторыі Беларусі, адскануйце QR-код нумар 9. Дзякуй за ўвагу.